Прайшоў праз браму смерці. Пана вывела з магілы. Божа сіла, алілуя. Пана вывела з магілы. Божа сіла, алілуя. Паўстаў з мёртвых добры пастыр, які аддаў жыццё за сваіх авечак і памёр, каб нас збавіць. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Кожная святая імша – гэта вяршыня і крыніца нашага жыцця. Кожная Эўхарыстыя, якую цэлебруе Касцёл, гэта той вялікі дар, які Хрыстос нам даў, пакінуў, каб нас узмацняць, каб нам благаславіць, каб нас развіваць у духоўным жыцці. Падчас гэтай найсвяцейшай ахвяры мы будзем маліцца ў інтэнцыі Богу вядомай. Цяпер станем у праўдзе перад Панам і вызнаем нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другая форма акту пакаяння ужываць будзе маліцца на мове Касцёла, гэта значыць на мове лацінскай. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut apti simul ad sacra mysteria celebranda. Miserere nostri Domine, quia peccavimus tibi, ostende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Misereatur nostre omnipotens Deus, et dimittis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, дапамажы нам пакінуць грэшнае жыццё і стары спосаб мыслення, каб адроджаныя жыватворнаю ласкаю пасхальнай таямніцы мы маглі стаць новым стварэннем праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Стэфан, поўны ласкі і моцы, чыніў вялікія цуды і знакі сярод народу. Некаторыя з сінагогі, называнай Лібертынскай і Кірэнейскай, і Александрыйскай, і некаторыя з Кілікіі і Азіі, паўсталі і пачалі спрачацца са Стэфанам. Але не маглі супрацьстаяць мудрасці і духу, з якімі ён прамаўляў. Тады яны падгаварылі людзей, каб казалі: «Мы чулі, як ён блюзнерыць супраць Майсея і Бога». І падбухторылі народ, старэйшых і кніжнікаў, і, напаўшы, схапілі яго і павялі на месца пасяджэння. Паставілі і лжывых сведкаў, якія казалі: «Гэты чалавек не перастае блюзнерыць супраць святога месца і закона. Мы чулі, як ён казаў: Што гэты Езус Назарэту зруйнуе гэтае месца і зменіць звычаі, якія перадаў нам Майсей». І ўсе, хто сядзеў у вялікай радзе, уважліва глядзелі на яго і бачылі аблічча ягонае, падобнае да аблічча анёла. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Шчаслівыя, хто паступае па закону Пана. Шчаслівыя, хто паступае па закону Пана. Хоць сядзяць князі і гавораць супраць мяне, Твой слуга разважае пра Твае пастановы. Тваё ж сведчанне — гэта маё суцяшэнне, парада для мяне. Шчаслівыя, хто паступае па закону Пана. Дарогі свае абвясціў я, і Ты мне адказаў. Навучы мяне Тваім пастановам. Дай мне зразумець дарогу Тваіх наказаў, і буду разважаць пра Твае цуды. Шчаслівыя, хто паступае у законе Пана. Аддалі ад мяне шлях падману і дай мне закон Твой. Я выбраў шлях праўды, паставіў перад сабою Твае прысуды. Шчаслівыя, хто паступае у законе Пана. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але ўсялякім словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. Пасля таго, як Езус насыціў 5000 чалавек, вучні ягоныя ўбачылі, як ён ішоў па моры. На наступны дзень народ, які заставаўся на другім беразе, заўважыў, што там быў толькі адзін човен, і што Езус не сядаў у човен разам з вучнямі, але яны адплылі адны. Тым часам, непадалёк ад таго месца, дзе спажывалі хлеб пасля падзякі Пана, прыбылі з Тыберыяды іншыя чаўны. І калі людзі ўбачылі, што тут няма ні Езуса, ні ягоных вучняў, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе мора, сказалі яму: «Раббі, калі ты прыйшоў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын Чалавечы, бо яго пазначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выконваць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справа Божая, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля здымуць грахі нашы. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын Чалавечы. Гэтыя словы сённяшняга Евангелля вельмі выразна падкрэсліваюць, вельмі добра, вельмі выразна падкрэсліваюць значэнне перадусім Эўхарыстыі ў жыцці кожнага хрысціяніна. Бо менавіта гэта таксама, гэтыя словы Хрыста, запаведзь Эўхарыстыі, таго, што адбудзецца ў Вялікі чацвер, таго, што адбылося ў Вялікі чацвер, калі Хрыстос, сам Хрыстос, даў сябе у выглядзе, у постаці хлеба і віна. І гэта Касцёл Божы чыніць у памяць аб ім, здзяйсняючы яго таямніцу. Падчас Найсвяцейшай ахвяры сам Хрыстос пазычае буслы святара, каб прыйсці на алтар, каб прыйсці да нас, каб мы мелі магчымасць прыняць яго ў сваё сэрца. Ці клапоцімся аб гэтым? Ці дбаем аб тым, каб прымаць Хрыста? Ці дбаем аб тым таксама, каб літургія святой Імшы адбывалася належным чынам? Бо гэта таксама заданне кожнага хрысціяніна. Вядома, што большасць, напэўна, адказны, конечно, папа рымскі, адказныя біскупы, таксама святары, дыяканы, але таксама усе мы, веруючыя людзі. Наколькі мой удзел будзе сапраўдным, дзейсным, чынным, наколькі мой удзел будзе свядомым, наколькі я буду сапраўды старацца, ну, не толькі зразумець, пра што ідзе гаворка, але удзельнічаць, гэта значыць перадусім дазваляць, каб маё сэрца удзельнічала ў гэтым, каб мой удзел быў гэтай адарацыяй Хрыста, трываннем пры Хрыста. Гэтаму вучыць нас Найсвяцейшая Багародзіца, якая са святым Янам стаяла пад крыжом, тады, калі паміраў яе сын. Гэтаму вучаць нас апосталы, як мы бачым у гэтым упрыгожванні алтара, апосталы глядзяць на Хрыста. Ці мы, ну, можа, не ўсе, але большасць глядзяць на Хрыста. Глядзяць на Хрыста, бо так, менавіта так трэба захоўвацца падчас Эўхарыстыі, глядзець на Хрыста, на Яго кіравацца, кіраваць да Яго свой зрок, бо Ён узыходзячае сонца, якое прынесла нам збаўленне. Ён крыніца нашага шчасця. Ён той, у каго мы павінны верыць, бо Ён збавіцель свету. Узнясём да Пана нашыя пакорныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб, нягледзячы на цяжкасці, ён адважна абвяшчаў добрую навіну аб Божай любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, закамянелых у сваіх грахах, каб ласка ўваскрослага Хрыста здолела пераменіць іх жыццё. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашу моладзь, каб са святых сакраментаў яна чэрпала сілы для вырашэння складаных жыццёвых праблемаў. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, каб спатканне з Хрыстом у Эўхарыстыі умацавала іх веру. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Памолімся за пані Марыю Сваршчык, якая ахвяравала, падрыхтавала, вырасціла для нашай парафіі некалькі туек і нам іх падаравала, каб Бог ёй нястомна благаславіў, а Маці Божая, Найсвяцейшая Багародзіца, мела ў сваёй матчынай апецы. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы дзякавалі Богу за ўсе атрыманыя дары і дзяліліся імі з нашымі бліжнімі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты заўсёды даеш свае ласкі тым, хто Цябе просіць. Прымі малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і дапамажы нам жыць згодна з вызнаваемай верай. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у постуле Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобай. З і зробимо його чисті. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Ойча Нябесны, няхай узнясуцца да Цябе нашыя малітвы і ахвяры, каб, ачышчаныя Тваёю ласкаю, мы сталі годнымі прымаць удзел у сакрамантах Тваёй вялікай любові, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі узносяць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды святы і праслаўлены Ты, Божа, любіш людзей і заўсёды ім дапамагаеш на жыццёвым шляху. Сапраўды, благаслаўлёны Сын Твой заўсёды прысутны сярод нас, калі з любові да Яго мы збіраемся разам і, як некалі вучні, Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі, Ён узяў хлеб, Благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Трэцяя формула акламацыі пасля кансэкрацыі. Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Святы Ойча, успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да славы ў уваскрасенні і даў Яму пасад па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця, і ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў, і дай, каб моцаю Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, Цела і Кроў якога прымаем. Удасканаль, Пане, Касцёл Твой у веры і любові, разам з нашым папам Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, усімі біскупамі, святарамі, дыяканамі і ўсім адкупленым Табою народам. Адкрый нашы вочы, каб мы бачылі патрэбы братоў нашых. Натхні нас, каб мы словам і справай суцяшалі пакутуючых і абцяжаных. Дай, каб мы шчыра ім служылі, па прыкладзе Хрыста, які наказаў нам любіць бліжніх. Няхай Касцёл Твой будзе жывым сведчаннем праўды і свабоды, спакою і справядлівасці, каб у ім усе людзі былі адроджаныя да новай надзеі на вечнае збаўленне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, якія заснулі ў спакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Дапусці іх да вечнай радасці ў святле аблічча Твайго, і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табою, з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі і мучанікамі, са святым Юзафам, абраннікам Найсвяцейшай Дзевы, там, у еднасці з усімі святымі, мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памолімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі, Пане Езу Хрысце. Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой вам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Святы, святы, святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы. Усемагутны вечны Божа, Ты праз мёртвых паўстанне Хрыста адрадзіў нас да жыцця вечнага. Памнож у нас плён пасхальнага сакраманту і ўмацуй хлебам збаўлення нашыя сэрцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. Заўтра святая Імша адбудзецца а 10 гадзіне, і яна будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлага Антона Сінкевіча 30 дзён пасля смерці. Прымем з верай Божае благаслаўленне на гэты вечар і ўсё наша жыццё. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Радуйся, неба, Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся патрэбе, каб і мы ў небе спявалі, Бога і Цябе праслаўлялі. Алілуя, Алілуя. Алілуя. Алілуя.